Припинок. Чэрні. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Чэрні. Магазин. Припинок. Чэрні. Магазин. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Вулиця Бравійської. Припинок. Вулиця Бравійської. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Інвалюкс. Припинок. Інвалюкс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Сасновая. Припинок. Сасновая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Вуліца Серафіма Сароўскага. Припинок. Вуліца Серафіма Сароўскага. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Плоска. Припинок. Плоска. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Чырвонагвардзейская. Припинок. Чырвонагвардзейская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Водоканал. Припинок. Водоканал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Аўтабаза сувязі. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок. Аўтабаза сувязі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Вуліца Чарнянская. Припинок. Вуліца Чарнянская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Абсерваторыя. Припинок. Абсерваторыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Карасёва. Припинок. Карасёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Баброва. Припинок. Баброва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Рэспубліканская. Припинок. Рэспубліканская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Міцкевіча. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 13П. Припинок. Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Савецкая. Припинок. Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Завод газаапарат. Канцавы припинок. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Завод газаапарат.
канцевий припинок,